Богом. Можа, сёння гэта ўжо дзіўна гучыць, але я з творчасцю Владимира Семеновича Высоцкага пазнаёміўся в 67 годзе. До нас у суседнюю вёску прыехалі геолагі. Вось, я скончыў 8 класаў, мне было 14 год. І я з геолагамі на Палессі пад Лагішынам 2 месяцы працаваў у гэтай партыі. І вось тады я пачуў упершыню у геолагаў песні Высоцкага. Ну, а ў 69-м уже паехаў на поўнач, хадзіў там у мора потым. І так сталася, што там уже гэта гучала, гэтыя запісаныя, зацертыя касеты. Вось. Ну і вось з гэтай нагоды я просто хацеў бы верш прачытаць з адной са сваіх кніжак. Дарэчы, у мяне шмат вершаў пра Высоцкага, і там рускамоўныя былі, калі я пісаў па-руску. А тут памяці Высоцкага. Яшчэ не ўзяў пары мой параход, не хутка нам да поўначы дабрацца, канікулы. Мне 14 год. Мяне ўзялі геолагі на працу, прыезжыя, але нібы свае, у суседняй вёсцы сталі на прадвесні. І вось мы ўжо пад Пінскам на Палессі, і нам Володя Харченко пяе, Высоцкага такіх не чулі песні. Усё ў іх ёсць самота, радасць, злосць, ёсць словы ў іх і ёсць свая пявучасць. Тваіх такіх яшчэ нам чуць не давялося. У нашай школе гэтаму не вучаць. І слухаем мы моўчкі да цямна, прысеўшы ў намёце на саломе. Я розбыўся дваровая шпана, і песня сон кудысьці ўдалеч гоніць. Я скончыў 8, я ўжо не малы, а Харченко старэй гадоў на 10, мы з ім балота, топчам больш за месяц. Ён просіць, дзед, каб сплёў мой па сталы. У горадзе над ложкамі іх павесіць. Хапала ў рэках у той час вады, і хлеба ў нас хапала, і да хлеба. Хадзілі па Палессю мы тады. Складалі карты беларускай глебы, як з гэтага нічога не забыў. Ні вёскі той, ні сіняго бяздоння, таму што там Высоцкі з намі быў. І дзякуй Богу, з намі ён і сёння.